В ім'я возлюбленого Господа нашего Ісуса Христа. Амінь. У Євангелії Святого Яна записаны такие слова Христа. «Калі вы вытрываеце у слове Маім, станецеся сапраўды Маімі вучнямі і пазнаеце праўду, а праўда вас вызваліць». Я брат каталіцкага ордэна Святого Яна Божага, завуць мяне Эммануэль Антон Юран. Я цяперака знаходжуся далёка ад сваёй радзімы і ад сваіх блізкіх, але усім сэрцам, усімі думкамі я з вамі. І у гэтыя дні, калі за кратамі знаходжуцца каталіцкія святары і шматлікія нявінныя людзі, калі тыя органы, которые павінны былі шукаць праўду і абараняць праўду, абараняюць хлусню і караюць тых, хто гаворыць праўду. Калі тыя, хто павінны былі абараняць слабых і абараняць закон, яны абараняюць уладу аднаго чалавека і прыносяць ўсё новыя і новыя ахвяры гэтай уладзе. Калі вобразна гаворачы будуецца царства Ірада на маёй зямлі. Усё, што магу зрабіць, гэта перадаць вам слова падтрымкі. Словы падтрымкі тым, хто, гаворачы праўду, павінен быць на выгнанні, так як мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, на выгнанні, не можа вярнуцца на Беларусь. Так як ксёндз Вячеслав Барок, які сядзіць за кратамі за тое, што гаварыў праўду. А некаторыя далі найвялікшую цану, якую можна заплаціць у гэтым жыцці, аддалі сваё жыццё, так як Роман Бандарэнка, которого зверски забили за тое, што ён папросту хацеў сказаць словы сваёй праўды, хацеў быць свабодным чалавекам. І кожным гэтым чалавеку церпіць Христос. Тут прадстаўлена першае стаянне дарогі крыжовай, суд Пілата. І таксама, як у тыя часы, так і ў нашыя часы, правасуддзе кпіць з нас, гаворачы, што ж ёсць праўда. І таксама, як у нашыя дні, тады Христос пацярпеў за свае словы. Яго абвінавачвалі ў рэвалюцыі, яго абвінавачвалі ў блюзнерстве, у тым, што ён дрэнна навучае Слову Божаму. Як жа гэта сугучна, гэтае абвінавачанне з тымі, што нясуцца з вуснаў дзяржаўнай прапаганды беларускай. Не беларускай. Прапаганды аднаго чалавека, который не мае нічога супольнага з беларускасцю. І няхай жа мае гэтыя словы падтрымкі, салідарнасці будуць яшчэ адным маленькім галаском у сугучным хоры беларускага супраціву хлусні. Памятаю пра рабочых, которые бастуюць, памятаю пра інтэлігенцыю, якая сваёй творчасцю даносіць праўду.
Памятаю пра ўсіх хрысціянаў, которые зноў на нашай шматпакутнай зямлі нязнаных мучанікаў зноў церпяць за праўду. Памятаю ў мадлітве і салідарна вас усіх падтрымліваю. Жыве Беларусь! Няхай Бог добраславіць нашую Айчыну. Амен. У ім'я Айца і Сына і Духа Святого.